полымя. Гэтак я чуў. Адзін час Будда перабываў непадалёк ад Гаі, на гары Гаяшырас, у таварыстве 1000 манахаў. Там ён звярнуўся да іх гэтак: «Манахі, усё палае». Што азначае гэтае ўсё? Вока палае, бачныя формы палаюць, зрокавыя ўявы палаюць, зрок палае. Непрыемныя, прыемныя і абыякавыя адчуванні, што ўзнікаюць на падставе зроку, таксама палаюць. Што гэта за полымя? Гэта полымя прагнасці, нянавісці і цемрашальства. Гэта полымя ўцелаўлення, старасці, смерці, смутку, наракання, болю, скрухі і неспакою. Вуха палае, чутыя формы палаюць, слыхавыя ўявы палаюць, слых палае. Непрыемныя, прыемныя і абыякавыя адчуванні, што ўзнікаюць на падставе слыху, таксама палаюць. Што гэта за полымя? Гэта полымя прагнасці, нянавісці і цемрашальства. Гэта полымя ўцелаўлення, старасці, смерці, смутку, наракання, болю, скрухі і неспакою. Нос палае, пахавыя формы палаюць, пахавыя ўявы палаюць, нюх палае. Непрыемныя, прыемныя і абыякавыя адчуванні, што ўзнікаюць на падставе нюху, таксама палаюць. Што гэта за полымя? Гэта полымя прагнасці, нянавісці і цемрашальства. Гэта полымя ўцелаўлення, старасці, смерці, смутку, наракання, болю, скрухі і неспакою. Язык палае, смакавыя формы палаюць, смакавыя ўявы палаюць, смак палае. Непрыемныя, прыемныя і абыякавыя адчуванні, што ўзнікаюць на падставе смаку, таксама палаюць. Што гэта за полымя? Гэта полымя прагнасці, нянавісці і цемрашальства. Гэта полымя ўцелаўлення, старасці, смерці, смутку, наракання, болю, скрухі і неспакою. Цела палае, успрыманыя дотыкам формы палаюць, дотыкавыя ўявы палаюць, дотык палае. Непрыемныя, прыемныя і абыякавыя адчуванні, што ўзнікаюць на падставе дотыку, таксама палаюць. Што гэта за полымя? Гэта полымя прагнасці, нянавісці і цемрашальства. Гэта полымя ўцелаўлення, старасці, смерці, смутку, наракання, болю, скрухі і неспакою. Мысль палае, думкі палаюць, усведамленне мыслей палае, мысленне палае. Непрыемныя, прыемныя і абыякавыя адчуванні, што ўзнікаюць на падставе мыслення, таксама палаюць. Што гэта за полымя? Гэта полымя прагнасці, нянавісці і цемрашальства. Гэта полымя ўцелаўлення, старасці, смерці, смутку, наракання, болю, скрухі і неспакою, кажу я вам.
У такіх варунках мудры шляхотны вучань расчароўваецца ў воку, у бачных формах, у зрокавых уявах, у зроку. Ён расчараваны ў непрыемных, прыемных і абыякавых адчуваннях, што ўзнікаюць на падставе зроку. У такіх варунках мудры шляхотны вучань расчароўваецца ў вуху, у чутых формах, у слыхавых уявах, у слыху. Ён расчараваны ў непрыемных, прыемных і абыякавых адчуваннях, што ўзнікаюць на падставе слыху. У такіх варунках мудры шляхотны вучань расчароўваецца ў носе, у пахавых формах, у пахавых уявах, у нюху. Ён расчараваны ў непрыемных, прыемных і абыякавых адчуваннях, што ўзнікаюць на падставе нюху. У такіх варунках мудры шляхотны вучань расчароўваецца ў языку, у смакавых формах, у смакавых уявах, у смаку. Ён расчараваны ў непрыемных, прыемных і абыякавых адчуваннях, што ўзнікаюць на падставе смаку. У такіх варунках мудры шляхотны вучань расчароўваецца ў целе, у ваўспрыманых дотыкам формах, у дотыкавых уявах, у дотыку. Ён расчараваны ў непрыемных, прыемных і абыякавых адчуваннях, што ўзнікаюць на падставе дотыку. У такіх варунках мудры шляхотны вучань расчароўваецца ў мыслі, у думках, ва ўсведамленні мыслі, у мысленні. Ён расчараваны ў непрыемных, прыемных і абыякавых адчуваннях, што ўзнікаюць на падставе мыслення. У стане расчаравання прагнасць прападае. Калі прападае прагнасць, чалавек вольны. Калі чалавек вольны, ён гэта усведамляе. Ён усведамляе. Зноў нараджэнні скончыліся. Духоўная дарога пройдзеная. Што мусіла быць зробленае, тое зробленае. Ні ў які са станаў быцця няма вяртання. Гэтак сказаў Будда. Задаволеныя манахі ўзрадаваліся ягоным словам. Падчас ягонай прамовы мыслі тысячы прысутных манахаў вызваліліся ад заганаў праз непрывязанасць.